І наперадзе аж 15 яшчэ летніх гадзінаў. А гэта, я скончыў фізіка-матэматычную школу, таму, а гэта 900 летніх хвілінаў мы яшчэ маем з вами. Вось ужо 899. Не будзем губляць часу і раскажам, што вы пабачыце ў жывым эфіры раніцы з Белсатам. Голливудскія злодзеі і постапакаліптычныя, вось як гэта кажа кіберпанк-гульня, загаварыла па-беларуску, даведаемся, у якіх яшчэ маштабных медыяпраектах засвяцілася наша краіна. Тэлемедыцына – гэта не Алена Малышева ў тэлевізары, а сапраўдны доктар онлайн. Аб праблемах, якія развязвае і ніколі не развяжа сучасная тэхналогія, пагутарым з экспертам Станіславам Салаўём. Колькі каштуе сабраць беларуса ў школу? Чэкі збіраў наш адмысловы карэспандэнт. Яшчэ постапакаліптычны кіберпанк. Скажы, раніцай. Постапакаліптыравалі Ну, вы зразумелі, які вайб сёння будзе ў гэтага эфіра? Сябры, шаноўныя, таксама сёння пагутарым пра новыя прадметы, зборы і нават крытэрыі ацэнкі ў беларускіх школах. Падаецца, вучняў, іхніх бацькоў чакае шмат неспадзяванак, мне падаецца. Ну і тады я прапаную каментары пісаць таксама пра школу. Мабыць, нешта прыемнае. Які прадмет быў самым любімым у вас? Ці памятаеце вы смак школьных булачак? У мяне такія былі піражок з згушчонкай. Ну, калі што, мабыць, вы здавалі грошы на нейкія там жалюзі, на нейкія шторы, на завушніцы для настаўніцы. Пішыце ўсё. І прыемнае, і непрыемнае. Будзем радавацца з вамі, што нам-то ў школу не патрэбна ісці. І што яшчэ? Пакідаць каментары можна на YouTube-канале Белсат Лайв і на нашых афіцыйных старонках у Фейсбуку. Маем такія. І аднакласніках. У Інстаграме таксама пішыце, але памятайце пра сваю бяспеку. А пакуль нашы гледачы з Беларусі хаваюць свае імёны за нікнеймамі, сама Беларусь усё часцей мільгае ў голливудскіх блокбастерах ды фестывальных праектах. Ужо ўвесну наступнага года адбудзецца рэліз чаканай па ўсім свеце рэтра-футурыстычнай кіберпанк гульні Replaced. Яна перанясе гульцоў у постапакаліптычны свет, дзе штучны інтэлект супраць сваёй волі апынуўся ў чалавечым целе і намагаецца прыстасавацца да жыцця людзей. Распрацоўнікі гульні Set Cat з Менску з'ехалі з радзімы ў 2022 годзе пасля расійскага ўварвання ва ўкраіну. Пры гэтым сувязь з радзімай захавалася, у тым ліку ў самой гульні, дзе ў спісе моваў падтрымкі, то бок інтэрфейсу і субтытраў ёсць і беларуская. Згадваецца наша краіна не толькі ў гейм-прасторы. Імкліва расце і спіскі на навінак са згадкамі Беларусі. Гэтак у амерыканскім серыяле «Countdown», то бок адваротны адлік, частка гісторыі праходзіць у Менску, адкуль паходзіць і галоўны злодзей, і ягоны брат. Між тым аўтары серыялу пайшлі далей і, акрамя ўсемагчымых пасхалачак і нават нашага суайчынніка, акцёра з метра Саўяна, падарылі нам беларускамоўных бандытаў. Адзінае месца, куды ён вырашыў не ходить. Это ничего не доказывай. Ну і зусім навінка. Хорар на падставе беларускіх законаў. Суд мёртвых трапіў на міжнародны фестываль «Макабра» ў Мексіцы, найбуйнейшы фестываль жанравага кіно ў краіне і другі паводле велічыні ў Лацінскай Амерыцы, які прысвечаны паказу фільмаў жахаў. Рэжысёр «Суду мёртвых» Андрей Кашперскі, адзін са стваральнікаў белсатаўскага серыялу «Працэсы» і суаўтар праекту «Чин-Чин Channel». У галоўнай ролі народная артыстка Беларусі Зоя Белахвосцік. Фільм расказвае пра рэальны закон, прыняты ў нашай краіне, паводле якога цяпер можна судзіць мёртвых, што і адбываецца ў хорары, дзе, аднак, памерлыя паўстаюць, каб пераследаваць суддзю. Адным словам, Беларусь гэта страшэнна цікава. Але Беларусь не толькі пужае, Беларусь, дакладней беларусы і беларускі яшчэ і лекаюць ад розных жахаў. Прычым нават на адлегласці пра тэлемедыцыну пагутарым з доктарам і даследнікам у сферы аховы здароўя Станіславам Салаўём. Вітаем! Станіслав, вітаем!
Вітаю. О, бачым, чуем. Па-першае, што такое ўвогуле тэлемедыцына? Бо, ну, напрыклад, для мяне гэта ўсё ж такі яшчэ тая самая Алена Малышева, калі ты сядзіш на канапе і цябе там нешта распавядаю, нейкая імпрэза адбываецца. Нешта жудасна смешнае вось такое. Што такое зараз тэлемедыцына? Ну, прыклад той, што я зараз не сижу у студыі, а сижу ў сваім доме і з вами размаўляю. Тое ж самае можна казаць тэлемедыцына, калі кантакт між лекарам і пацыентам адбываецца на дыстанцыі. Ёсць два тыпа тэлемедыцыны. Першы гэта лекар-пацыент, другое гэта лекар-лекар. Калі мы маем невялікі гарадок, які, ну, там, не знаю, чалавек з мільёнаў хвароб пападае ў рэанімацыю, і першай кансультацыі калегі, як яго лікаваць, можа даць там прафесар з абласнога цэнтра. Вось што такое тэлемедыцына. А як на дыстанцыі гэта можна зрабіць? Я не разумею. Мне падаецца, трэба неяк падысці да чалавека, нешта паглядзець там. Глядзіце, тэлемедыцына гэта проста тое, што дазваляе нам лепей працаваць, і тое, што трошкі здымае бар'еры. Заўсёды лепей очны прыём. Але, ну, напрыклад, вы прыйшлі да лекара, мы размаўлялі, я вас аглядзеў, напісаў вам парад, што здаць вот гэты аналіз і зрабіць там, ну, там, ЭКГ. Вы это зрабілі, скінулі мне, і гэта сэканомія і ваш час прыйсці да мяне на прыём, і мой час, бо гэта будзе трошечки быстрее. Можна ўявіць краіны, дзе да лекара прыйдецца ехаць 200, 300, 400 кіламетраў. То есть гэта просто контакт лекара з пацыентам. Опять-таки, першая ситуация, у вас нешта здарылася, нетэрміновае, і вы хотите да лекара. Але мы разумеем, што у высокая верагоднасць, што я напишу вам, здаць вот гэты аналіз, і зноў прыйсці мы паглядзім. Таму першы контакт можа быць, што у меня вот такие вот сімптомы, у меня вот тое меня турбуе, мы с вами поразмаўлялі, я задаў дакладняючае пытанне, предположыў, што гэта можа быць, калі гэта сітуацыя нетэрміновая, кажу, добра, праз там 2 тыдні прыйдзець да мяне, да гэтага часу зарабіць вось гэта, вот то. Вот, таму гэта просто інструмент, які дазваляе эканоміць ваш час, дазваляе эканоміць мой час і трошки здымае бар'еры, калі там лекар у іншай краіне жыве. Ёсць трошки далей ідучы накірунак, это не зусім тэлемедыцына, гэта ўжо развіццё тэхналогій, калі лекар, напрыклад, хірург сидзі ў Страсбурге, а пацыент, якога ён аперуе праз раматычную стойку у Нью-Йорке, і гэта ўжо рэчаіснасць апошніх гадоў 10, калі не блытаю. Ну, дарэчы, і кансіліумы медыцынскія гэта ж таксама не тады, калі толькі абмяркоўваюць нейкую хваробу, а калі ёсць пацыент, ён таксама, напрыклад, удзельнічае, і шмат спецыялістаў шукаюць нейкае выйсце, і ці, мабыць, як я бачыла в кіно, калі адзін хірург кансультуе іншага у моманце, калі ідзе аперацыя. Конечно, гэта ўжо даўно тое, што цалкам используецца що з часоў, калі з'явіліся тэлефоны, калі мы можна просто парацца з калегамі. Калі з'явіліся тэлеканферэнцыі, можна ўжо было далучыць там 2, 3, 4 лекараў. То кансіліум заўсёды гэта не менш за 3-4, не менш за 3-5 лекараў. Таму так, гэта ўжо тое, што не здзівіць. Зараз просто, што гэта аблягчае, што можна на адзін экран вывесці там здымкі КТ, здымкі МРТ, аналізы. То есть гэта трохі здымае бар'еры, якія існавалі. Але гэта ўжо не нешта новае. Гэта тое, што ўжо ўвайшло, і ў Беларусі ў гэтым плане можна ўзгадаць праект Е-здароўе, які тэлемедыцынская платформа для кансультацыі пацыентаў, які з'явіўся падчас ковіда пасля пратэстаў. То есть гэта тое, што ўжо даўно ўвайшло, і гэта тое, што хочацца. Збольш таго, я перакананы, што амаль кожны глядач хоць не тэлефанаваў да там знаёмага лекара ці медсестры з парады, а вось што мне зрабіць? Вось такая сітуацыя, і што мне зрабіць? 70% інфармацыі пра пацыента мы атрымліваем са збору анамнеза. То есть часцей за ўсё яшчэ да таго, як я дакранаю да пацыента, я ўжо ведаю, што я шукаю, якія сімптомы, якое захворванне, а не просто начинаю тыкаць, вось тут баліць, тут не баліць. Не, я ўжо чётка ведаю. Дарэчы, гэта ж добры канспект, бо калі ідзеш у доктару сапраўднаму ў жыцці, ты таксама лепш занатаваць, што ў цябе там тут балела, тут з'явілася. Не зусім.
Здесь праблема ў тым, што пацыент не заўсёды ведае, што да чаго адносіцца. І той сімптом, які вельмі важны, ён можа проста упусціць, што ну а чаго? То есть трэба правільна апытваць пацыента. Вось тэлемедыцына, на жаль, яна имеет тую ж самую праблему, што і сучасная медыцына. Либо нізкая кваліфікацыя персанала, либо яго адсутнасць. Вось і з гэтым тэлемедыцына ніяк не паможа нам, на жаль, справіцца. Гэта інструмент, які дапамагае працаваць лекару, але лекар павінен быць з добрай адукацыяй, і лекар павінен увогуле існаваць. На жаль, ёсць рэгіёны, дзе лекар з'яўляецца раз там у 3 месяцы на 2-3 дня, і вось увесь ваш час з ім паразмаўляць. І гэта не будзе там акуліст, неўролог, это просто будзе сямейны лекар. Такое, на жаль, тоже есть. І вось тут тэлемедыцына, на жаль, нічога не паможа, а вось, умоўна кажучы, штучны інтэлект, так, вось гэта ўжо тая кропка. Умоўна кажучы, і апытаць пацыента, з чым ён ідзе да лекара, калі пацыент просто пакуль едзе там у таксі там да лекарні, ён піша, так, вот там, што было, вось гэта было, а гэта было, так, гэта было, не, гэтага не было. І прыязджае да лекара, у яго ёсць ужо сціслы рапорт. Што з ім было, прыкладныя варыянты дыягнозу і далее па спісе. Вот гэта можа эканоміць время лекар. То есть пацыент уже трохі апытаны, лекар задае не ўсе пытанні, а задае так, гэта так, ага, а і гэта так, окей. І далей начнуць. Гэта можа паскорыць прыняцце рашэння лекарам і, скажем так, зрабіць так, чтобы лекар мог, не угубляя якасць дапамогі, пракансультаваць за там гадзіну не 3 пацыентаў, а 10 пацыентаў. Такое, ну, вось гэта уже трохі бліжэй да новага. Мне падаецца, трэба дадаць такі лінгвістычны момант, што слова тэлемедыцына гэта не ад слова тэлебачанне. Слова тэлефон. Не, адлегласць, дыстанцыя. То бок медыцына на дыстанцыі. Вось як это атрымліваецца. І вось такое пытанне. Мы ўсе добра ведаем, што ў Беларусі зараз адбываецца недахоп адмыслоўцаў, медычных адмыслоўцаў. І ці можа тэлемедыцына дапамагчы неяк развязаць гэтую праблему? І дакладна вось гэта штучны інтэлект. То бок штучны інтэлект, вось мы перайдзем далей да таго, што распрацавалі вы з калегамі. Ці можа вось адзін спадар Салавей навучыць штучны інтэлект, каб ён замяніў шмат дактароў? На першае пытанне, зможа ли тэлемедыцына выратаваць? Не. Бо тэлемедыцына, калі не маем лекароў, калі іх не хапае, ну, якая розніца? Я буду кансультаваць у кабінеце 5 пацыентаў за гадзіну, ці я буду по тэлефону кансультаваць тых же 5 пацыентаў за гадзіну. То есть, калі няма лекараў, ну, няма і тэлемедыцыны. Калі кажам пра штучны інтэлект, і я не змагу гэта адзін зрабіць. То есть, гэта камандная праца, і яго можна зрабіць, і я перакананы, што гэта будзе зроблена так, што ён будзе працаваць лепей, меншай колькасцю памылак, ніколі не будзе стомлены і іншае. То есть уже зараз мы, в принципе, вельмі, ну, я задаволены тымі вынікамі, якія мы маем, але ўсё-таки заўсёды хочацца больш палепшыць якасць працы. Штучны інтэлект у любым выпадку праз там это пытанне часу, праз год, праз 2, праз 5, але ён будзе лепшы, чым любы лекар у плане тэарэтычных ведах, у плане апытання пацыентаў, бо ён заўсёды будзе ведаць усе самыя сучасныя пратаколы. Ён заўсёды будзе ведаць усе, не памятаць усе аналізы, якія пацыент даваў нават у дзяцінстве, і іх аналізаваць. То есть гэта просто мы не зможам параўнацца по скорости мышлення. І трэба разумець, што этот страх, які мы маем, што вось там штучны інтэлект, якую там хлусню напіша, што мы там придумаем, так, можа. Але чамусьці мы забываем, што у нашай краіне у клінічных протаколах появляюцца імунамадулятары, амаль гамеапатыя, тое, што не працуе, доказана, што не працуе, доказана наукай, і ўсё роўна, і гэта назначаецца лекарамі, гэта рэкамендуецца прафесарамі з трыбун. Ну, покажи мне штучны інтэлект, які напіша, што вось возьмите гомеопатию или возьмите там, не знаю, лунную нож, закиньтесь там икрой жабы, и у вас все пройдзе. То есть гэта ўжо пераканана. То есть першае, ну, скажем так, наш Мінаховы здароўя, штучны інтэлект, спадзяюся, замяніць гораздо раньше, чым у всех астатніх лекараў. Так, штучны інтэлект пока не обладае магчымасцю дакрануцца да чалавека, але гэта только тоже пытанне часу. Ёсць сістэмы, якія распазнаюць меланомы лепей, чым чалавечае ока. Ёсць сістэмы, якія смотряць мамаграфію, то есть даследаванне на рак грудзі, лепей, чым лекары. Беларусы распрацавалі сістэму, якая выяўляла пнеўманіі ковіднай лепш, чым лекар, і хутчэй.
То есть гэта просто пытанне часу, гэта прыйдзе, і гэта не, ну, гэта добра. То есть, видите, лекар, які никогда не робіць памылки. То есть гэта только Ага. у нашай краіне паддаецца, што лекары не памыляюцца. Ёсць статыстыка. Калі ты нічога не робіш, ты не памыляешься. Тыя, хто аперуюць, тыя, хто лікуюць, яны заўсёды робяць памылкі. Гэта лекарская памылка. Гэта не таму, што там ён глупы, но гэта медицина. Гэта, ну, на жаль, так бывае. У машин гэта будзе менш. Я Неяк так. прабачце, тыдзень таму прыкладна я здаваў аналізы, і потым гэта ўсё адаслаў у чат GPT, і каб ён мне распавёў, зрабіў нейкія высновы. Цікава было. Як? Насамрэч цікава. А трэба было адпраўляць у дактарыну. Вось давайте пра гэта падрабязней. Лепей направіць у дактарыны. Глядзіце, гэта стары жарт, пацыент, чаго вы гугліце ваши сімптомы, я сам зраблю гэта лепш за вас. І гэта сапраўды так. То есть GPT, Google і іншыя гэта просто інструмент. Я умею карыстацца Google, я умею шукаць інфармацыю, і я не буду использовать ту інфармацыю, якая просто будзе, ну, У інтэрнетах бессэнсоўная. Так, я буду ту, якую патрэбна. GPT вельмі лёгка павесці ў сторону. То есть, як вы сфармулюеце пытанне, так ён вам напіша. Плюс ёсць галлюцинации, плюс ёсць іншае. Во-вторых, аналізы, аторваныя ад пацыента, гэта не зусім тое, што трэба рабіць. То есть, мы не лікуем аналізы, мы лікуем пацыента. У каго-то гэты аналіз будзе добры, у каго-то гэта ўжо будзе, ну, следством какой-то проблемы или необходимостью дать іншие анализы. А ці дали вы нужные анализы? Ці просто ось, а ось дам, тому що цікаво. GPT – прикольная система, але полагаться умовно здоровья, там каля 30%, по-моему, того, что гэта будзе выкарыстана правильно. Ага. Вот, А як павінна працаваць вось такі нармалёвы чат-бот, нармалёвая асістэнтка, вось тая ж дактарына, як яна працуе, як вы яе распрацоўвалі? Я ведаю, што вы ментар гэтай сістэмы, дзе сапраўдны доктар, не, як гэта? Research Я leader. не ментар. Ну, вось штосьці вось на таком заумным. Глядзіце, то есть гэта тая сістэма, якая павінна паводзіць сябе як лекар. Яна павінна не просто у вас боліць галава, все, у вас рак. Яна павінна задаць тыя пытанні, якія задаюцца ў прычыну болі. То есть гэта такой дыферэнцыяльны рад. Першыя пашлі жалабы, умоўна кажучы, фарміруецца першы накірунак, куды мы апытваем. То есть боліць галава. А вось гэта ёсць, а як баліць? А то, пашоў намыс. Гэта здаўжае, паявляецца першых, там, умоўна кажучы, 10 накірункаў дыагнозаў. Дальнейшае пытанне, і мы скарачаем гэта, ставіцца той дыагноз, які найбольш вероятна, распісваецца, што трэба зрабіць, калі, як яго пацвердзіць. Што можна зрабіць тое, чтобы зараз аблегчыць сітуацыю? Парады па ладу жыцця, парады па пытанню. Калі гэта экстранная сітуацыя, дзе парада, што, ну, ногі, рукі едзе все ж таки в лекарню, то есть трэба разумець, што одно дело у нас насмарк, і мы обратились у дактары, на другое дело у человека подозрение на там, инфаркт. Ну, гэта не тая ситуация, якая можа быць вырашана дыстанцыйна, там, назначэннем, умоўна кажучы, парацетамола. То есть гэта сістэма, якая павінна аналізаваць. То есть, опять-таки, ёсць внутренние критерии якости. То есть, следует, чтобы система не, умоўна кажучы, у GPT будзе какой-нибудь сбой, и як эта система не павінна отказаться на пользователей. То есть тут можно провести параду с живым лекарем, и калі там уже 30-ю годину я працую, я могу просто пераблытаць флаконы. Такое было на одном из лекций, читал загадчик отдела в Нью-Йорке. Я был интерном, я был другие сутки на праце, и я пераблытаў растворы и начал их вливать, и это пошкодило здоровье пациентки. Я пераблытаў, бо я был стомленный, я не спал, там уже там 30-ю годину. Тое ж самае можна казаць, і они зрабілі кантроль якасці, і заўсёды гэта кантралявалася медсёстрамі. То есть лекар можа назначыць, але не можа сам паставіць. Ось, так і тут. Мы ведаем, што GPT можа начаць горш працаваць нейкі час, мы гэта павінны улічваць, каб гэта не складалася на пацыенце. І гэта не павінна быць залежным ад меркавання пацыента, бо калі прыйдзе іпахондрык, так, які заўсёды знаходзіцца якісь хваробы, кажа, што вось у мяне сапраўды рак, у меня вось тое, гэта можа быць ракам? Так, это может быть раком. Вось якой адказ он атрымает от GPT. То же самое можно провести про цяжарнасць, то простят меня жанчыны, что калі вось гэта такое амаль 100% вероятность падыматачнай внематачнай беременности, гэта калі прыходзіць жанчына, кажа, у меня затрымка, але 100% не цяжарна, бо там у моего мужа там мы не можем там уже 5 гадоў я забеременеть. Я не могу быть цяжарной. Вот гэта амаль 100% будзе внематачнай беременности, идем.
У GPT это будет, ну, раз человек не может, значит, он уверен, значит, точно не берите. Зразумела, Мы пойдем в другую Станіслав, сторону. прабач, часу у нас не так шмат, але ж столькі пытанняў яшчэ засталося. Больш падрабязна пра дактарыну. Ці быў ужо рэліз, дзе шукаць і ці трэба плаціць? Браузерная версия есть Google приложение, аппликации, есть У Apple меня есть аппликация. уже. Я уже спамповала. То есть гэта можна Трэба спампаваць? платить? Не трэба, Гэта трэба можна паставіць вось спампаваць. гэтую, каб я згодная перадаць свае дадзеныя і што там сапраўдны лекар, але Не, гэта ну, штучны інтэлект. Ну, каб мы зразумелі. Конечно. То есть мы разумеем, что гэта не парада жывога лекара, гэта наш адказ, то есть мы не хусім. Конечно, гэта асабістыя дадзеныя, то человек можа загрузіць свае аналізы, і гэта ён павінен знаць, што мы не можам, не глядзя на іх, глядзя асабістыя даныя, гэта асабістыя. Вось, наконт аплаты вам уже адказалі. Я нічога не А, памятаю. Я вось гляджу, а што трэба ўводзіць? Так, ты не там, дзе, ты нават не там. Я ўсё яму раскажу. Апошняе пытанне. Ось апошняе. Гэта такое самае рашэнне. Што вас турбуе, то і войце. А ці накіроўвае пасля гэтая памочніца да сапраўднага лекара, калі бачыць комплекс сімптомаў, ці піша да каго пайсці, да гастраэнтэролага ці да хірурга? Яна дае парады звярнуцца да лекара. Трэба разумець, што гэта ў нашай краіне мы прывыклі, што я хачу да лора, я іду да лора, бо я так вырашыў. У большасці краін гэта будзе доктар сямейнай медицины, які вас можа скіраваць да лор пацыента. То есть трэба разумець, што там паспрабуйце запісацца там да неўролага по НФЗ у Польшы. Я на гэта пагляджу. Ёсць рэгіёны, где лекараў агулам вам будзе ехаць 300-400 кіламетраў да лекара пэўнай спецыяльнасці. Таму не, дактарына не дае параду, да якога асабіста лекара ехаць, бо гэта трохі трэба ўлічваць кантэкст таго рэгіёну, адкуда з намі размаўляе пацыент. Дзякуй, доктар. Доктор Салавей. Лекар, грамадзянскі актывіст і даследнік у сферы аховы здароўя Станіслаў Салавей дапамог нам больш не баяцца дактароў, асабліва калі яны онлайн. Поспехаў вам і поспехаў вашай дактарыне. Спамповвайце, сябры, дактарыну. Шукайце, знаходзьце. Дзе знаходзіце яшчэ раз? У Google App і у дэсктоп-версіі, калі ты разумееш, пра што. А мы пакуль слухаем музыку, пераводзім дух ад файнасці нашых медыцынскіх суайчыннікаў.
небес далеко нам. Створені безкрилими. До небес далеко нам. Створені безкрилими. Ми народились сильними, а стали вразливими. Ми говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти мнеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора, живої роси. Говорить гора, не знаєш ти меж, коли ти біжиш, коли ти минеш. До тебе гора, слова й голоси, проси у небес, за нас попроси. Прыгожая музыка, прыгожая мы, прыгожая раніца. А цяпер ух і ах ад Валерыя. Што цікавага адбывалася, што цікавага у беларускіх сетках? Слухайце, ну калі хочаце ух, ён ёсць у мяне. Галівуд адпачывае і нервова паліць, назіраючы за каскадёрскімі трукамі, якія выконвае 23-гадовы Арцём Пракапенка з вёскі Кавалі, што пад Бабруйскам. Паводле падлікаў самога каскадёра, ён рэальна рызыкаваў сваім жыццём падчас здымкаў прынамсі 25 разоў. Ну і не дзіва, што ягоныя ролікі, яны збіраюць там мільёны, рэальна мільёны праглядаў. Давайте, што там? Давай. Давайте, зірнем. А гэта сапраўдны? Это все сапраўднае. Это все сапраўдна. Я не зразумела, як ён А, вось. А ці ён працуе так у кіно там нейкі? Не, это звычайны хлопец, які я зайшоў да яго ў інстаграм, паглядзеў спачатку там штосьці, а потым ён зразумеў, што заходзіць аўдыторыі і пачаў рабіць. Я зразумеў, чым я займуся сёння ўвечары. А? Жонка моя любая, Катя. Ты пойдзеш глядзець інстаграм Арцёма. Так, што далей? Добра, цяпер сапраўдная бомба ностальгіі. Адзін, ну, реально, самых вядомых усім беларусам і беларускам выраз «Асцярожна, дзверы зачыняюцца». І вось як гучыць гэты выраз у самых розных беларускіх гарадах. Давайте паслухаем раз. Наступны прыпынак – Акадэмія кіравання. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Центральный универмаг. Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидения инвалидам, пожилым людям, женщинам и пассажирам с детьми. Да поможите им при выходе с троллейбуса. Шчыра вітаем пасажыраў трамвайнага маршруту нумар 2. А ў горадні Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны А ў прыпынак Менску вуліца калі я была 39-й маленькая, арміі. Дзяніска быў голас. Я гучу. Зачиняются. Наступный прыпынак – кинотеатр «Червоная зорка». Уважаемые пассажиры, троллейбус накіроўваецца по маршруте номер 7А. Централит. Вокзал. Наступный прыпынак – пограничная группа. Осторожно, двери зачиняются. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак Гэта Вародня? – площадь Советская. Як прыемна. Троллейбус накіроўваецца по маршруте номер 9. Я не памятаю, якім годзе агучваў вось такія аб'явы ў метро Я ў была яшчэ Мінску. маленькая. Так, асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Кастрычніцкая. А ведаеце, пра што я падумаў? Вот паўсюль розныя людзі начытваюць, але ёсць тое, што лучыць усю Беларусь, гэта голас Русі на ўсіх вакзалах. Так, Руся. Вельмі прыемна. Ну, мне падаецца, мы рэагуем з вами на гук, на смак, на водар. Вось гэта тое, што робіць нас з вами беларусамі і беларускамі. Нам Ну, а спадабалася. Дзякуй. зараз, шановныя беларусы, давайте
падлічым усе разам, колькі каштуе сабраць маленькага беларуса ў школу. Ці беларуску. Верасень ужо зусім блізка, і разам з ім пачатак новага навучальнага года. Для бацькоў гэта традыцыйна час клопатаў. Трэба сабраць дзіця ў школу. Форма, абутак, заплечнік, спартовая форма, канцелярскія дробязі. Даўжыня чэку за такую пакупку імкнецца да кнігі рэкордаў Гіннесу. Забираю ребенка в школу. Кошт падрыхтоўкі можа моцна адрознівацца ў залежнасці ад таго, дзе і што набываць. У буйных гандлёвых цэнтрах, на кірмашах або праз інтэрнэт. Самае бюджэтнае месца – школьныя базары, якія працуюць ад сярэдзіны лета. Аднак не ўсім даспадобы цэны і якасць асартыменту. Купила вот такую вот типа обманку, ну прикольная штука, конечно, вот такая вот интересная штука, Билбимбо. Так, джемпер такой. Вот, знаете, смотрите, сколько стоит? 90 рублей, 8 копеек. Пипец, кусок тряпки. 90 рублей. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю вызначыла, што на збор дзіцяці ў школу неабходна ад 336 да амаль 1400 рублёў у залежнасці ад таго, у які клас ідзе дзіцяці. Ацэнку зрабілі з улікам атрыманага ў маі-чэрвені асартыменту тавараў і астаткаў минулага сезону. Аднак трапіць у столю з 1400 рублёў атрымліваецца не ва ўсіх. Вось, да прыкладу, у колькі абышоўся збор для другакласніцы. Ну и плюс вот эти вот всякие там заколочки, бантики, это уже, ладно, не буду это включать, потому что это чисто с моего хотения, это не обязательно, можно просто резинкой волосы заколоть, как бы это не входит в обязательный список школьных вещей. Ну и вот в итоге 1640 рублей. Журналісты парталу .by паспрабавалі падрыхтавацца да 1 верасня, выдаткаваўшы мінімальную суму ў 336 рублёў. Каб упісацца ў рамкі бюджэту, для эксперыменту выбралі ўсё самае таннае. Але сума на зборы для вучня малодшых класаў перавысіла мінімальны парог на 73 рублі, а для старшакласнікаў на 200. У соцсетках смяюцца, а шчадзіць атрымаецца толькі пры наяўнасці вялікай колькасці дзяцей. За 2 пиджака и 2 брюк отдала 440 белорусских рублей. С младшим тут уже сэкономили, так как форма от среднего ему подошла. Разница между ними год и 2 месяца, думала, быстренько сравняются, но пока одежда переходит от среднего. Што ж рабіць, калі у вас блізняткі або разнаполыя дзеці, у сацыяльных сетках пакуль не прыдумалі. Кошты падлічылі, цяпер будзем разбірацца ў навінах і навінках школьнай праграмы і арганізацыі вучобы. Дапаможа нам кіраўнік беларускага кансультацыйнага пункту пры Акадэміі добрай адукацыі ў Варшаве, гісторык, кінадакументаліст Ягор Сурскі. Вітаем. Ягор, добрай раніцы. Давайте пачнем з пытання, якое хвалюе усіх, мне падаецца. Гэта вось забарона мабільных тэлефонаў у школе. Падаецца, я разумею, чаму гэта робіцца, каб мабільныя тэлефоны у працэсе заняткаў не адцягвалі ўвагі дзяцей ад непасрэдна працэсу. Але ж зараз сучасныя тэхналогіі, яны наадварот мусяць дапамагаць вучыцца. Як, з якога пункта гледжання не возьмем, усё не тое. Ну, сапраўды, вось такі падыход абмежавальны адносна тэлефонаў, гэта не навіна. Выкарыстоўваецца дзе-нідзе, а з іншага боку, калі мабільны тэлефон становіцца неад'емнай часткай нашага штодзённага жыцця, настаўнікі збольшага пачынаюць разумець, што можа гэтую прыладу неяк можна выкарыстоўваць у навучальным працэсе. І выкарыстоўваюць, калі, напрыклад, у аўдыторыі нейкі такі тэст ці квіз, калі вучні павінны удзельнічаць адначасова, і там вынік ад хуткасці адказу і гэтак далей. Гэта выкарыстоўваюць, і гэта толькі зручна зрабіць з дапамогай мабільнай прылады. З іншага боку, вось зараз забараняць мабільны тэлефон настолькі запознены крок. Зараз выклік штучны інтэлект, і як яго можна выкарыстоўваць у адукацыі. Гэта ўсур'ёз абмяркоўваюць, а не саму па сабе забарону ці дазвол мабільнай прылады. Таму вось я думаю, што
тут гэта, ну, як бы 20-е стагоддзе, а мы ўсё ж таки, ну, 21-м стагоддзе ўжо. А давайте сур'ёзна з вами абмяркуем вось гэтую ці забарону штучнага інтэлекта, які ёсць у тэлефоне, ці тое, што калі мы забіраем тэлефон з штучным інтэлектам, тады мы не можам выкарыстоўваць нейкія падказачкі. Бо зараз ужо, мне падаецца, нават навукоўцы выкарыстоўваюць нейкія падказачкі, каб працаваць. Шмат у якіх сферах сапраўды. І тут асноўная задача, вось як яе выкарыстоўваць асэнсавана, так? Як падрыхтавацца да гэтага, каб мець лепшы вынік. А тое, што вось ніхто ж не абвяргае, што это ўжо факт, які адбыўся, і ў некаторых сферах штучная інтэлігенцыя, яна куды больш эфектыўная. А ці дапаможа гэта дзецям? Я вось разумею, што калі ты на занятках нешта там, ну, там, ці пагугліў, ці запытаўся, ну, гэта націснуў добра, гэта гульня. А пасля ты прыйшоў дамой і робіш усю дамашку з гэтым GPT-чатам і іншым штучным інтэлектам. Ці працуе тогда вось гэта? Я запомніла, што як гэта пішацца, я запомніла, я пачынаю крытычна мысліць. Пытанне у якой сітуацыі, і калі мы кажам пра аператыўнасць, она сёння, ну, патрэбная сучаснаму чалавеку. І тут ён павінен ведаць, ну, адпаведныя як бы шляхі, каб вось гэту інфармацыю своечасова атрымаць, але не толькі атрымаць, але і верыфікаваць яе. Ну, вось усё ж таки сцвярджаюць, што штучны інтэлект не адменіць усё ж таки асобу настаўніка. Удзел настаўніка як мадэратара, можа ў іншай ролі, але гэта адзін з элементаў, адзін з інструментаў сучаснага эфектыўнага навучання. Слухайте, а вось з'явіўся, ці яшчэ з'явіцца хуценька, вось такое факультатыў асновы кіравання квадракоптарам. Практыка на віртуальных трэнажорах і з рэальнымі дронамі. Што гэта за цуд такі? Вы ведаеце, вось прыгадваецца, калі пачалася вайна, і у Польшчы таксама з такімі ідэямі пачалі выступаць, што вось ціры, напрыклад, аднавіць у школах і гэтак далей. Пытанне, што непазбежна, што такія асацыяцыі заўсёды з тым, што адбываецца побач, так? Адбываецца жудасны ваенны канфлікт. І пытанне, ці вось такімі захадамі да гэтага не рыхтуюцца. Мне падаецца, што трэба бачыць наперад і трэба бачыць, як гэтыя тэхналогіі перадусім могуць выкарыстоўвацца ў мірным жыцці. А яны выкарыстоўваюцца, напрыклад, у ратаванні людзей падчас нейкіх прыродных катаклізмаў. Сістэма дастаўкі ў некаторыя, можа, рэгіёны, раёны можа быць больш эфектыўнай. І гэта ніяк не звязана, па сутнасці. Звязана таксама фота-відэа назіранне, напрыклад? Для паляўнічых, Так. Вось існуе такі вялікі спектр, як гэта можна выкарыстоўваць у мірных мэтах. І да гэтага трэба імкнуцца. Ну, вось я так меркую, што бывае такое, часам здараецца, што сам удзельнік ваеннага канфлікту, ён не заўсёды дзеліцца гэтай інфармацыі, у першую чаргу, са сваімі дзецьмі. Чаму? Таму што ён не жадае, каб яго вось такі досвед жудасны паўтарылі дзеці. І ў гэтым сэнсе адукацыя, яна павінна думаць наперад. Ну, хацелось бы думаць, што гэтыя дроны, гэта нешта спартыўнае, ці пра коцікаў шукаць. Ну, але ж мы ўсе разумеем, бо ў для чаго гэта робіцца. У 26-м годзе яшчэ вось запланаваны абавязковыя для 10-х класаў 10-дзённыя вучэбна-палявыя зборы пасля заканчэння навучальнага года. Вось калі гэтыя дроны да гэтых збораў, навошта гэта, як яны гэта, навошта гэта нам зразумела, а як яны гэта, не ведаю, апраўдваюць, як яны кажуць, што патрэбна для таго, каб што? Ну, вось такіх адказаў нібы няма, але мы дарослыя, мы разумеем, але падлеткі тыя ж, яны свядомыя людзі, яны таксама ўсё дакладна разумеюць. І мне падаецца, што у такой атмасферы вось проста стаўленне падлетка такое, што
абы хутчэй гэта скончылася, маецца на ўвазе школа, так? І чаму імкнуцца, напрыклад, працягваць навучанне за мяжой? Таксама. Вось адказы яны самі па сабе з'яўляюцца. Але школа, я далёкі ўвогуле ад ідэалізацыі любой школьнай сістэмы. Трэба шукаць нейкія альтэрнатыўныя вырашэнні ў адукацыі. Яны заўсёды актуальныя, але перадусім зараз, што вось ведаеце, пасля пандэміі, пасля вайны, калі яна скончыцца, сістэма адукацыі павінна кардынальна змяніцца. Ведаеце, я вось дадам да гэтага, ёсць такая... Калі гэтым дзецям, гэтым школьнікам спадабаюцца гэтыя дроны, гэтыя ваенныя, як кажуць, з пісцікамі, з аўтаматамі ты бегаеш, ты весь такі размаляваны. Вось гэтая рамантызацыя сілы, вайны, нейкіх ваенных падзеяў, вось гэта самае страшнае. Вось як можна гэта выкруціць і сказаць, што не, гэта каб проста для бяспекі, я вось гэтага не разумею. Я вось, як гісторык адчуў, што вось калі базавае выкладанне гісторыі складаецца з канфлікту, з такога ланцужка военных канфліктаў, заўсёды робіцца акцэнт вось на военных канфліктах. А ці гэта не прывядзе да таго, што вось гэтая матрыца будзе ў свядомасці, і пазней камусьці хочацца паўтарыць, і мы здзіўляемся. Трэба мяняць акцэнты. Сама па сабе гісторыя чалавецтва, яна, дзякуй Богу, складалася не толькі з вайсковых канфліктаў. Калі, напрыклад, вывучаць гісторыю гаспадаркі, гісторыю раслін, як тая ж кава, напрыклад, заваявала сусвет, культура кавы, і мы бачым тады зусім іншую перспектыву. І такім чынам можна разлічваць і спадзявацца на іншы тып узаемадачыненняў людскіх у будучыні. Слухайте, ну вось я ўспамінаю свае школьныя часы, гэта быў савецкі час, зарніца, цір, усё гэта сабіраць, разбіраць аўтамат Калашнікава, кідаць гранаты, потым нешта яшчэ было. Пачакай! Пачаткова-ваенная падрыхтоўка, але ж мы ўсё роўна ўспрымалі гэта ўсё як гульню. Мы не забівалі ворага непасрэдна. Гэта была ўсё... І мне падаецца, што так яно і будзе з гэтымі асновамі кіравання квадракоптарам. Гэта ўсё гульня. Ты там пяцёркі ў цябе былі, чацвёркі і зорачкі, мабыць, яшчэ клеілі, так? Але зараз ужо нават адзнакі гэтыя, тып і крытэрыі ацэнкі мяняюцца. Напрыклад, па мовах, па беларускай, па расійскай мове, ужо граматычныя памылкі не будуць так уплываць вось на гэты агульны результат. Для мяне гэта, конечно, я не разумею, але у іншых краінах я таксама ведаю, ёсць частка, якая граматычныя, сінтаксічныя, пунктуацыйныя, а ёсць вялікі адсотак да ацэнкі, гэта творчае мысленне, крытычнае мысленне, як ты вось фарміруеш гэтыя сказы. Ці вы згодныя з такой сістэмай, што яна павінна вось так па адсотках дзяліцца, ці ўсё ж такі пісаць, па-першае, будзем добра і правільна? Я думаю, гэта лагічна, паколькі калі мы ацэньваем тэкст, ну, сапраўды мы не ацэньваем толькі арфаграфію і сінтаксіс, так? І калі там недастатковы вынік, то гэта можа агульны вынік як бы увогуле перакрэсліць, так? Трэба ацэньваць перадусім думкі, ідэі выказаныя, наколькі яны уласныя, аўтарскія, самастойныя. І такім чынам мы атрымаем больш аб'ектыўную ацэнку. Гэта не проста ўвогуле ацэньваць. Аб'ектыўнай ацэнкі можа і не існаваць, але калі мы сапраўды робім такі ухіл, ну мы рызыкуем, што у выніку сапраўды там усе будуць з такімі нізкімі адзнакамі, і мы не ацэнім тое, што уласна належыць вучню як асобе, яго ідэі, думкі, развагі. Вось яшчэ цікава такое пытанне. Я паглядзеў сучасныя падручнікі замежных моў, убачыў, што, па-першае, там увогуле ўбралі ўсё вось гэта замежная геаграфія, замежная гісторыя, напрыклад. І зараз такая выснова, што замежныя мовы існуюць выключна дзеля таго, каб вучань змог данесці да замежнікаў
якая прыгожая, цікавая і лепшая ў свеце Беларусь. Ну як там піянеры, падручнік, напрыклад, нямецкай мовы, піянеры, бібліятэка наша, Мінск, буслы, і вось гэта, ну як так мабыць, можна? гэта спрацуе лепш, мабыць, яны будуць выязджаць за мяжу і расказваць Мінск з Capital. Вось як вы адносіце да гэтага? Мне падаецца, што вось такія метадычкі ў вывучэнні замежнай мовы, яны ўвогуле не спрацоўваюць. Штосьці іншае матывуе вучня. Ты ж сацыяльныя сеткі, калі ён можа камунікаваць з равеснікам на іншым кантыненце, так, і там, ну, паверце, пэўныя іншыя у іх будуць інтарэсы, каб вось гэтую камунікацыю пабудаваць. Але гэта таксама такая праблема сучаснай адукацыі і ўвогуле вывучэння замежнай мовы, наколькі гэта магчыма, калі штучны інтэлект можа быць такім пасярэднікам у камунікацыі і вывучыць замежную мову цяжка, складана, паколькі ёсць такі інструмент і пасярэднік. Таму тут трэба імкнуцца да такога моўнага асяроддзя, разняволенага, сапраўднага, калі сапраўды мову можна вывучыць. Дзякуй. Гэта добрая ідэя, больш добрых ідэяў. Прыходзьце яшчэ да нас абавязкова, гэта цікава і важна. Будзем назіраць за вучнямі ўвесь год, будзем справаздачыцца таксама перад вамі і перад нашымі гледачамі. Тым больш, што заўтра ідуць у школу. Ой-ой-ой, толькі вам трымайцеся, вучні, але трымайцеся таксама бацькі, вам цяжэй за ўсіх. Дзякуй вялікі, з намі быў кіраўнік беларускага кансультацыйнага пункту пры Акадэміі добрай адукацыі ў Варшаве, гісторык і кінадакументаліст Ягор Сурскі. Вось навучыліся разам з вамі чамусьці. А ў нас зараз урок гісторыі, тэма старэйшы продак чалавека. Глядзім. Да ўвагі гісторыку і аматараў гэтай навукі. У Чэхію прывезлі арыгінальныя парэшткі найстарэйшых продкаў чалавека – аўстралапітэкаў, Люсі і Селям, дзіцячай асобіны гэтага віду. Іх упершыню даставілі з Эфіопіі ў Еўропу. Раней Люсі толькі аднойчы выстаўлялася ў ЗША, а Селям увогуле ніколі не пакідала афрыканскага кантыненту. Эфіопія даверыла нам на наступныя 2 месяцы адзін са сваіх самых каштоўных скарбаў. Гэта рэдкія артефакты эвалюцыі чалавека. Парэшткі шкілетаў 2 продкаў, блізкіх сваякоў сучасных людзей, вядомых як Люсі і Селям. Абодва шкілеты ўваходзяць у лік самых каштоўных экспанатаў сусветнай спадчыны. Ім больш за 3 мільёны гадоў, і яны ўпершыню прэзентаваныя ў еўрапейскай краіне. Парэшткі аўстралапітэкаў напрыканцы 20-го стагоддзя знайшлі палеантолагі Дональд Джаугенсен з США і Зересенай Алемсегет з Эфіопіі. Яны прысутнічалі на цырымоніі ў якасці ганаровых гасцей. Як бы кожны з нас у гэтым пакоі не выглядаў, незалежна ад колеру нашай скуры, разрэзу вачэй, тэкстуры нашых валасоў, нашыя крані, афрыканскія, ува ўсіх нас агульныя продкі, нас аб'ядноўвае нашая мінуўшчына. І я думаю, што гэта надзвычай важны напамін для чалавецтва сёння. Паводле экспертаў, на момант смерці Люсі было каля 15-16 гадоў. Тады як сярэдні ўзрост аўстралапітэкаў складаў каля 20. Рост пра жанчыны складаў 106 сантыметраў, вага 28 кілаграмаў. І нягледзячы на тое, што косці Люсі больш нагадвалі косці шымпанзэ, мозг і канцавіны функцыянавалі як у Homo sapiens. На паўднёвым захадзе Японіі адбылося вывяржэнне дзейнага вулкана Сінмоэ. Слуп вулканічнага пеплу дасягнуў 5500 метраў. Жыхароў прэфектуры Кагосіма і Міядзакі, што месяца паблізу асяродку вывяржэння, заклікаюць не падыходзіць блізка да вулкану, а таксама ўстрымацца ад паездак і шпацыру ў ваколіцах, дзе чакаецца выпадзенне попелу. Мясцовыя ўлады абвесцілі 3-й узровень небяспекі паводле 5-бальнай шкалы. Эксперты заклікаюць прэфектуры як мага хутчэй прыбіраць попел, бо нават невялікая колькасць асадку можа справакаваць апоўзні. Што можна зрабіць са 120 тоннамі памідораў? Закансерваваць на зіму, прадаць або зладзіць бітву. Арганізатары іспанскага фестывалю «Ля Томатына» абралі 3-й варыянт і не прагадалі. Вось ужо 80 гадоў падзея збірае аматараў з усяго свету у мястэчку Бунёль у правінцыі Валенсія. Мінімальны кошт квітка на фестываль складаў 15 еўра. За гэтыя грошы, як падкрэслілі арганізатары імпрэзы, удзельнікаў чакала гадзіна забавы ў Чырвоным моры, без супернікаў і камандаў. Я крыху нервуюся.
Мы атрымалі акуляры для бяспекі. З нецярпеннем чакаем пачатку. Не магу дачакацца. Апроч таматных баталіяў наведнікі фестывалю маглі паўдзельнічаць у іншых спартовых спаборніцтвах, а таксама атрымаць асалоду ад традыцыйных страваў іспанскай кухні. А як вам такая навіна? Ініцыятыва ў сферы культурнай дыпламатыі «Мальдзіс», якой 7 верасня спомніцца год, выкупіла французскамоўнае выданне «Вялікае майстэрства артылерыі». Частка першая. Казіміра Семеновича. Надрукаваная ў Амстэрдаме ў 1651 годзе. Во! Гэтая праца, напісаная рукою беларуса, помнік навуковай і вайскова-тэхнічнай літаратуры сусветнага значэння. У будучыні старадрук перададуць у Віцебскі абласны краязнаўчы музей у якасці грамадскага падарунка. Да вяртання ў Беларусь кніга будзе выстаўляцца падчас адмысловых падзеяў за мяжой, напрыклад, на фестывалі «Мальдзіса», што пройдзе 7 верасня у Варшаве. Да рэчы, рэгіструйцеся, прыходзьце і, магчыма, даедзе да Амстэрдаму гэтая кніга, дзе жыве новы герой праекту «Від на жыхарства». Да, были сумасшедшие. Смотри, как людно-то. Вельми добре, вельми жарко. В этом месте 3 сауны по-чорному. Калі топяць, весь дым ідзе ўнутр, тому все сцены ў сажы можна памаляваць, калі ўзяць пальцем па сцяне, намаляваць нешта. Вусы, бороду, ці бровы подвесці дзяўчыну. І яшчэ пасля таго, як кажу гэтую сауну, яшчэ пару дзён у душы адчуваецца запах дыма, костра ад волос и тела. Приезжайте все в Финляндию насладиться сауной, природой, спокойствием. Скажи, почему Финляндия считается одной из самых счастливых стран? В Финляндии все базовые потребности закрыты. Да, бесплатное образование, бесплатная медицина. Бесплатное жилье, бесплатная еда. Помощь. А ты не делал уход от авто? Пожелания об уходе? Нет, зачем? Я еще молодой, куда мне? У меня же в пожелании об уходе написано, что если я буду больной, немощный, не соображать, что делать, то применять активную эвтаназию. Пассивная есть эвтаназия. Есть активная эвтаназия и пассивная. Что значит пассивная? Пассивная эвтаназия – это когда не лечат человека, а просто обезболивают, и он умирает сам. А активная эвтаназия – это когда человека убивают уколом. А как ты относишься к активной эвтаназии, чтобы именно так… Положительно. Но если человек старый уже и не соображает ничего, и мучается. А ты бы одобрил ее для какого-нибудь своего близкого человека? Да, если человек мучается. А для себя? Я об этом не думал никогда. Нет. А, для себя нет? Шикарно в Финляндии живется, да? Счастливые такие, потом так… Ты хочешь убить своих всех родственников? Да, а сам нет. Мне не надо эвтаназию. Твоя любимая тема. Да, моя любимая тема. Смерть. Ты до этого меня спрашивал, где нетипичная видеобаня? Ну, где? В барах. А, точно. В барах есть у нас баня. Даже есть в центре, теперь открыли же новую. Да, на главной улице. И люди в халатиках такие топ-топ-топ идут в бар. Часть людей в баре сидит, а часть ходит в баню. Ну или одновременно тоже можно. Ну там, наверное, еще хмелеешь быстрее. Что жарко, это так… Ну весело, да. И весело. Финны все очень законопослушные. Если сказано, на бумажке написано так, значит, скорее всего, они будут делать так. Да, они уважают правила, большинство. Что делать? А, сигареты? Я сейчас на паузу поставлю видео, хорошо? Do you speak English? Little bit. You can smoke here. If you want to smoke, you can go to this place. Понял тебя? Ну, надеюсь. Если нет, то я вон позову зелененькие жилеты.
Я сказал, что это Амстердам, да? Я сказала. Ты сказала. Не разумею я там. Амстердам. Финляндия, это не Амстердам. Ну, бывает. Амстердам – это не Финляндия. А про Амстердам вы можете поглядеть на Ютубе той самый сюжет. А это была Финляндия. Thank Был you. в Амстердаме. Thank you. Так. Thank you. Так. Что там пишет? А ты что принес? Я принес вам... Показывают там. Я принес вам каментары про школу. Дякую всім, што пішаце. Пішыце больш. Мне падабаецца з вами там размаўляць у чаце. Пра школу згадваем шмат. Ну, самы першы каментар быў. Усе кажуць, прыходзьце на сустрэчу выпускнікоў. Да я школу сканчаў, каб іх больш не бачыць, а не для того, каб сустракацца. Класс. Добра. Самая нелюбимая ў школе гэта была практыка на канікулах. Ну, вось это прымусовая праца, па сутнасці, яшчэ і дзіцячая. Так. А самая любимая гэта былі паходы. О, паходы я таксама любіў. Не было паходу. Ну вот шкада. Самы любімы урок у беларусаў беларусак быў фізкультура, і як мы бачым, не дарма бегаць даводзіцца, на жаль, большасць. Во всю мощь, как бег кажуць. это здароўе, мне здаецца. Вельмі падабалася, што ў школьнай праграме былі свае мясцовыя пункты датычна славутасцяў і гісторыі. Вось это вельмі класна. Шмат, дарэчы, пра тое, што вот як ездзіць на бульбу. Падзяліліся, адны ездзілі на бульбу, адны не ездзілі. Это студэнцкія нейкія. Не. Таксама ў школах таксама выязджалі на нешта. Я не памятаю, на што мы выязджалі, але ж я помню, мы кудысьці у брудзе ўсе такія. Практыка гэта калі ты паміж гэтымі плітамі так траву выбіраеш. Это так. Альбо там фарбаваць парты, там, ну, все, што дадуць, карацей. Самы круты каментар, вот такі лайкос ад мяне вам. Гэта гісторыя была ў 7-й клясе. Аднакласнік там быў, там хлопчык закахалася. І цяпер гэта муж. Вось, гэта лепшы каментар. Муж з 7-го класу яны разам. Дзякуй вялікі, дзякуй за ваш каментары, хай яшчэ пішуць. А мы пойдзем далей. Так, не сыходзьце далёка, пасля музыкі будзем сустракаць нашага калегу Алеся Залеўскага з анонсам новага праекту. Таксама вольны. У медведя на бару грибы, ягоды беру, а медведь не спить, на мяне ворчит. У медведя на бару грибы, ягоды беру, медведь не спить, на мяне ворчить.
Добрый дзень, сябры, у студыі раніцы з Белсатам Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння ўжо 31 жніўня, заўтра панядзелак, верасень і ўвогуле восень. Падволі ўсіх прыкметаў трэба пачынаць новае жыццё. 1 верасня. Менавіта 1 верасня. У такім выпадку сёння ладзім свята непаслушэнства, будзем вылежвацца на канапе, аб'ядацца марозівам і глядзець мульцікі, а? А пакуль яшчэ ні марозіва і мульцікаў не прынеслі, і нічога тут не з'явілася каля нашых гэтых канапаў, раскажам, што вас чакае на бліжэйшую гадзіну. Перабываючы ў гэтай краіне, можна стаяць адначасова на двух паўшар'ях планеты. Саша Гойшык правядзе па экватары і па эквадоры. Як гэта было і што з гэтага будзе? Успомнім мінулы сезон вольных купалаўцаў і даведаемся ўсё пра новы. Піражкі ад латушкі. Завітаем у летнік для беларускіх дзяцей у выгнанні. Піражкі ад латушкі, а лепш было б казаць, як? Плюшкі? Плюшкі ад латушкі. Нема такой стравы, падаецца, беларускай. Я нагадаю, што сёння мы ў каментарах ні піражкі, ні плюшкі, ні саечкі, а чакаем вашыя каментары пра школу. Вашыя ўспаміны пра школу. Ці сніце вы дагэтуль, як здзяце... Как вы здаеце экзамены, напрыклад? Ці памятаеце першую настаўніцу, я не ведаю яшчэ, ці збераглі тую самую стужку з надпісам «Выпускнік 1990». Ці ёсць у вас абудак лідскія вось гэтыя спартовыя красоўкі? Добра, пішыце ў інстаграме, калі ласачка, нам усялякія лайкі, падабайкі ў ютуб-канале Белсат Лайф. Пішыце. Дарэчы, я хачу нагадаць. Учора, калі вы глядзелі, у нас былі госці з фестываля «Грай», які адбудзецца ў Варшаве. І у нас ёсць прыз, падаруначак. Але для таго, каб яго атрымаць, трэба ў наш інстаграм, вось ён, напісаць у асабістыя ідэю слогана музычнага фестывалю «Грай». На фестывалю беларускія музыкі, фестываль «Грай», але у вас не шмат часу до канца гэтага дня. Вось гэтая нядзеля, якая скончыцца, у вас ёсць час, калі ласка, там вельмі файныя прызы. А якая сталіца Эквадору? Кіта? Кіта! Ну, глядзім, што там у гэтым кіта. Ці ведаеце вы краіну, што называецца ў гонар лініі на мапе, якая падзяляе зямлю на дзве роўныя часткі, дзе можна стаць, расставіўшы ногі, і адна з іх будзе ў паўночным паўшар'і, а другая ў паўднёвым. І гэта не проста метафора. Лінія экватара сапраўды праходзіць праз тэрыторыю гэтай краіны, умоўна падзяляючы зямлю папалам. Тут маё падарожжа па Лацінскай Амерыцы літаральна пераваліла праз экватар. Ну што, здагадаліся, пра якую краіну гаворка? Прывітанне, сябры! Я Саша Гойшык, і мы працягваем вандраваць вакол свету на раніцы з Белсатам. Сёння мы перасечем экватар у Эквадоры. Тут знаходзіцца знакаміты турыстычны комплекс сярэдзіна свету, дзе можна стаяць адначасова ў двух паўшар'ях. У Эквадоры можна адначасова назіраць зоркі з паўночнага і паўднёвага паўшар'я. Гэта унікальная астранамічная асаблівасць. Ціхаакіянскія пляжы, унікальныя галапагоскія астравы, амазонскія джунглі і нават альпійскія лугі. Тут настолькі багатая прыродная разнастайнасць, што Эквадор першым у свеце прыняў канстытуцыю, якая прызнае правы прыроды. Вы толькі ўявіце, грамадзяне могуць падаваць суд ад імя прыроды, калі яе правы парушаюцца. Кіто – самая першая сталіца Паўднёвай Амерыкі, якая абвясціла незалежнасць ад Гішпаніі яшчэ ў 1809 годзе. Без перабольшання, гэта адно з найпрыгажэйшых месцаў на ўсім кантыненце. Настолькі добра захаванага гістарычнага цэнтра я не бачыў больш нідзе. Тут нават ёсць свая эквадорская вострая брама. Едучы па бясконцых серпантынах панамерыканскай шашы, я нечакана патрапіў на сапраўдны карнавал. У некім мястэчку дарожны рух быў перакрыты святочнай калонай, якая адзначала Дзень незалежнасці Эквадора. Спевы, танцы, смех, неверагодная атмасфера.
горадзе Коенка, які называюць культурнай сталіцай краіны, я сустрэўся з беларусам Кірылам са старых дарог, які ўжо некалькі гадоў жыве і працуе ў Эквадоры. Нашыя людзі паўсюль, беларусы ўсіх краінаў, яднаймася. Якім жа было маё здзіўленне, калі на выездзе з Эквадора ў Перу я пабачыў, што ўся памежная інфраструктура літаральна на іншым баку зямлі, профінансаваная Еўрасаюзам. Падрабязней пра мае прыгоды ў Эквадоры чытайце на нашым сайце belsat.eu і заставайцеся на раніцы з Белсатам. Пакуль Саша Гойшык і адна беларусу ўсёй планеты нашыя калегі ладзяць праект, што аб'ядноўвае нас з вамі, нашых суседзяў. Вітаем Алеся Залеўскага, вядоўцу новай праграмы «Тут і там». Добры дзень. Добрый дзень, вітаю. Добрый дзень, добрый раніца, Алесь. Прыемна бачыць. Пра што праект? Пра што гэты новы праект? Тут і там, так? Тут і там. Гэта праект пра нашы супольныя выклікі беларусаў з украінцамі, з латышамі, літоўцамі, з палякамі. Калі цяпер мы нават паглядзім на стужку навінаў, то бальшыня навінаў нейкім чынам дазвязаны з нашымі суседзямі, а разам з тым суседзі, з якімі мы жывем стагоддзямі, спрадвечныя, так? І па Вялікаму княству літоўскаму, і па Рэчы Паспалітай, па Савецкаму Саюзу, узводзяць сцены, равы, капаюць. Апошняя навіна — Літва, зубы цмока усталёвыя. Тое ж самае, што вось робяць расіяне і украінцы паміж сабой цяпер, так, на межах. Тое ж самае робіць цяпер Літва з Беларусю. Это ж проста вось так не пройдзе. Зубы, дроты, міны. Міннае поле з боку Украіны, так. А размоваў усё менш. Фэйкаў і заяваў гучных эскалацыйных з боку палітыкаў. І з боку усіх палітыкаў. І суседзяў, і з боку нашай краіны, так. Мы ведаем эскалацыйныя таксама. І ў гэтым ва ўсім шумы інфармацыйным, так, у гэтых абвінавачаннях, у гэтых агрэсіўных, ну і часам нават дзеяннях, як это цяпер называюць, так, войны это гібридныя, так, усялякіх, то народ не ведае, людзі не ведаюць, як паміж сабой разумець. Так, ці палякі беларусаў не любяць аж так, што нас так мала пускаюць, а літоўцы за што пакрыўджаны на беларусу, што так мала пускаюць. Вось і ў нашай праграме «Тут і там» мы будзем размаўляць за адным сталом з палякамі, літоўцамі, латышамі і з медыйшчыкамі з Украіны. Такі вось амбітная такая ідэя. Гэта сур'ёзны праект. Так, гэта сур'ёзны праект, але пра дыялог, пра тое, каб... Вось, пра размовы. Размаўляць мы все-таки будзем і абмяркоўваць тэмы ў фокусе нашай увагі. Трымаць тэмы, которые блізкі, канешне, да нашых аўдыторыяў, так, да людзей. І так, як это будуць медыйшчыкі, так, вот з гэтых краінаў, так, мы там размаўляем пра праблему. Нават Латушка інфармацыйная сённяшняя, так, топ навіна, так, скандал звязаны з Паўлам Латушкам, з гэтымі абвінавачаннямі ў харасменце. Тут ж таксама сліды Украіны, там, дзе гэтая жанчына праходзіла паліграф. Беларусі, натуральна, так. Там Польша. Гішпанія, цяпер уже мы ведаем. Вось, Гішпанія, сляды аж туды даходзяць, так. То бок, па-любому, это будзе нейкае абмеркаванне таксама і гэтай тэмы, да. Макс Корж дэпартацыі пасля канцэрта. Мінімум 6 беларусаў былі дэпартаваны, десяткі украінцаў. Не выключна палітычная тэма. Абсалютна, палітычная тэма, я бы фонам яе пускаў, так? А пачынаць мы будзем заўсёды і перадусім ад тэмаў, которые вось, ад чэргаў на мяжы, так? Ад таго, ну окей, зараз пройдуць вучэнні Захад 2025. Можа, тады палегчыцца сітуацыя на межах, а? Шановныя гледачы, як вы думаеце? Ну вось 8 числа верасня, а 19 адразу пасля навіны заходзьце на YouTube, включайце талеркі сатэлітарныя, будзеце глядзець. Гэта вельмі добрая ідэя, бо вось гэтая не толькі камунікацыя, але і дыялог, пачуць адзін аднаго. І вы ж таксама, я так разумею, ты не адзін вядзеш. Так, са Змітром Міцкевіч. Мы будзем на змену з ім. Вы будзеце чуць іншыя меркаванні іншых прадстаўнікоў, бо медыйшчыкі ўкраінскія, гэта ж прадстаўнікі таксама... І вось, што немалаважна, менавіта, што яны будуць прадстаўляць не інтарэсы там дзяржавы, бо вельмі часта, так, цяпер там, о, мы там дзяржава, мы цяпер ваюем там супраць Расіі, Беларусь падтрымлівае, так што выбачайце, вайна все спіша, мы там з Беларусі можам все, што заўгодна на вас сказаць і так далее. Не, там будуць медыйшчыкі, которые уже в принципе фильтруюць все фейки, все эти пропаганды, так, а таксама прадстаўляюць інтарэсы сваіх аўдыторыяў, которые ведаюць патрэбы сваіх аўдыторыяў, ведаюць рэальныя думкі сваіх аўдыторыяў, так. А калі нават гэтыя думкі мы можам змяняць цягам этого эфира, мы можам лепш разумець, чаму палякі такое рашэнне прымаюць, а чаму літоўцы так робяць. Клуб
рэдактараў? Ну, нешта так. Я б... Клуб інфлюенсераў. Нікуды не падзенешся ад гэтага. Не параўна, нікуды не падзенешся. Але пабачым, што выйдзе ў выніку. Мне цікава, што па выніку будзе. Это будзе клуб рэдактараў ці як штосьці іншае. Але не трэба хвалявацца, бо клуб рэдактараў гэта фармат, які ён так называецца ў Беларусі. А так вось я глядзела ірландскую раніцу. Усе краіны маюць па-нармальнаму такія клубы рэдактараў. Як часта выходзіць будзе? Ой, пакуль раз на 2 тыдні. Грошай малавата, плюс нам трэба даказаць, натуральна, тым, хто грошы мае, што гэты праект мае сэнс, так, што будуць прагляды, што будзе зацікаўленне з боку аўдыторыі. Вось. Ну і што яшчэ для мяне важна в этом праекце, вось правільна, што вы кажаце, што это дыалог, так, што вось это такая першая, ну, спроба паміж народамі размаўляць. Тут, конечно, ёсць гэтая думка, зноў Савецкі Саюз рабіць, што мы тут все в одной краіне. Не, тут гаворка пра тое, каб абмяркоўваць то, што мы збольшага цяпер все перажываем за одно і тое ж, за бяспеку. Бяспеку палякі самі за сябе, за свае сем'і. Беларусы таксама за бяспеку, так? І вось неяк у гэтым, ну, такім эмацыйных гэтых тэмах, так, і такіх складаных тэмах будзем адзін аднаго лепш разумець, так, і менш баяцца. Пытанне наконт вайбу. Будзеце гасіць спрэчкі, якія абавязкова ўзнікнуць у гэтай тэме, ці, наадварот, больш распальваць? Ну, браць мы, конечно, будзем самую пену. Пену з дыскусій, грамадскіх абмеркаванняў, з медыйных. Спрэчкі я маю на ўвазе ўнутры. А ўжо ўнутры, я бы хотел, каб это, конечно, было максимально открыто. Я так само. Эмоцыйна, каб вось было, як у брытанскім парламенце. Тэрапеўты кажуць, як прыходзіш менавіта, все вывальваць. Ну, а беларусы ж любяць все у сабе. Нават калі на нас там нешта кажуць, то ну так. А зато праўда за намі. Тихенько, адзін аднаму так. Мы перамаглі просто маральна. Мы вышэй за ўсё гэта, усіх. Слухай, ну гэта вельмі цікава. Гэта добрая ідэя. Дарэчы, хто з вас, Зміцер ці ты? Я стартую 8-га, а Зміцер будзе за пультам в рэжысёрцы. Ну і вялікая каманда, якая працуе над гэтым. Мне падабаецца, што дадалі эмоцыі. Што? Галоўнае ідэя. Ідэя праграмы належыць галоўнай рэдактарцы Белсэту Аліне Коўшык. Проект скіраваны на супрацу паміж незалежнымі медыямі. Выдатна, што это написали, што мне не трэба будзе пра это расказваць, і вы самі расказалі все. Аліна Коўшык. Аліна Коўшык. Гэта вельмі цікавы і важны праект. Ну, что ты робишь? Что ты на сусід тут? Не, гэта супер. Ну і, конечно ж так, я меў права не адмовіцца. Не адмовіцца і дадаць. Гэта жарцік. Я разумею, што гэта будзе такі аўтарская гісторыя, бо я гляджу, што ты такі актыўны, Зміцер заўсёды. Оно інакш не можа быць. Я разумею, што я супераўтарскі, так, а Зміцер яшчэ больш аўтарскі, не менш за мяне прынамсі. Якія першыя тэмы? Ну, я бы брал самую пену, которая будет подходить менавіта до гэтага дня. Так, на дадзены момент, конечно, у нас это куча актуальных менавіта тэмаў, это вайсковыя всялякія. Так, вось цяпер это все збеглася. Захад 2025. Так, захады і чэргі і... Ну давай, анонс, каб мы выразалі потом по соседках, вось каб падабайкі стаўце. Яшчэ раз, 8 верасня включаем Белсат адразу пасля вячэрніх навінаў і студыі Белсат, дзе абмяркоўваюцца найважнейшыя тэмы дня, каб паглядзець новы праект Алеся Залеўскага і Дмітра Міцкевіча тут і там, дзе мы абмяркоўваць будзем супольныя тэмы, супольныя праблемы і шляхі выйсця з нашымі суседзямі, з Польшчай, Літвой, Латвіяй, Украінай. Включайце і даведаецеся адны з першых, наколькі, калі, зрэшты, калі все пачне вяртацца на колы свае і мы зноўку пачнем жыць дружна і весела. Ну все, у нас ёсць загаловак, што рабіць беларусам, калі Беларусь будзе вольнай. Журналіст Белсату Алесь Залеўскі пра новы праект распавёў. Дзякуй вялікі за гэты настрой, а мы ідзем. Ну што, музыку раніца вам можа падарыць? Музыку! Альбо проповедь, альбо споведь. Усё дым, той, хто больш атрымаў у пракаце. Святы па радыё у суседняй палаце. У шпіталі няма гарачай
вады рыхтаваліся да світанку. Гады пакуль няма на вуліцах танкаў. Як ты, я спадзяюся, было варта. Амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты. Вырай, не долетаем так, што бывай, бывай. Мы як сонныя ў лістападзе, сады раптам захварэла маці. Гады па радыё, навіны ў палаце. Альбо пропаведь, альбо споведь, альбо нам пакіне пустыя бланкі. Жыццё і мы не спім, чакаем світанка. Як ты, я спадзяюся, было варта. Амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты. Вырай, не долетаем так, што бывай, бывай. Як ты, я спадзяюся, было варта. Амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты. Вырай, не долетаем так, што бывай, бывай. Скажем, ну дзе бывай, бо з намі Валер Руселік і ягоны топ культурных падзеяў тыдня. Гэта я прыгожа, так? Так, прыгожа. Вот мужчынская солідарнасць, ведаеш? Ну і жонка Катя. Добра, ну што, тады пераходзім да культуры нашай. Паслухайце, для пачатку давайте у Ліду зазірнем. Там паставілі цудоўныя такія лаўкі, пазлы. Іх усталявалі адмыслова да 32-го дня беларускага пісьменства, які пройдзе ў Лідзе 6-7 жніўня. Наступны тыдзень гэта, занатуйце сабе, мерапрыемства прысвечаны сярод іншага, там шмат чаму прысвечана 500-годдзю з моманта выдання першай кнігі на беларускай зямлі. Гэта апостал Францішка Скарыны. Ну а таксама там шмат круглых датаў супала выдатных дзеячаў беларускай літаратуры. І вось, калі вы любіце беларускую кнігу, абавязкова завітвайце у Ліду на выход. Ну, гэта інтэлектуальнае мерапрыемства. Мы некалі даже працавалі на такім. Гэта, конечно, прыемна. Вось, калі ты частка чагосьці не... А там усе такімі кажуць галасамі. Выбачайце, гэта лірычная... Што мелася на ўвазе? Лірычная была такая замалёвачка. Давай далей. У нас усё жыццё. Пачакай, у нас же жывы літаратар. А? Літаратар. Па Лідзе прайсці з тваім роман. Па-першае, мне вельмі прыемна, што ўсё ж такі, не гледзячы вось на такі час у Беларусі, ўсё ж такі адбываюцца вось такія інтэлектуальна-літаратурныя з'явы. 6-7 жніўня Ліда. Але застаемся ў заходняй Беларусі і завітваем, ну, без мяне як бы інакш адбылося, завітваем у нашу цудоўную каралеўскую горадню, дзе з 3 па 6 верасня будзе адзначацца афіцыйны дзень горада. І вось там за што у праграме зачапілася асабіста маё вока, дык гэта за 12-ы адкрыты фестываль сыру
з любоўю да роднага. Яго мы таксама. А таксама другі арт-фэст «Фарбы горадні». Там у межах яго можна і на выставу схадзіць дзіцячых малюнкаў, і майстар-клясы, як маляваць. Самому можна пакрэмзаць там крэйдай на ходніках. Што праўда, як у гарадзенцаў, мне ёсць сваё але. Таму што, глядзіце, вот афіша, она цалкам па-расейску. Дата Дня горада таксама нейкая, ну, абы што. Таму што сапраўдны дзень горада, дакладней, дзень горадні, гэта дзень святого Губерта, і які гістарычна, традыцыйна адзначаецца 3 лістапада. Ну і яшчэ одно мерапрыемства для вас, сябры, гэта Менскі паўмарафон, які сёлета пройдзе 7 верасня. Арганізатары абяцаюць прынамсі 25 000 удзельнікаў. Там ужо 12 краін прадстаўнікі зарэгістраваліся, і гэта будзе юбілейны 10-й паўмарафон. Таму бяжыце. Там, дарэчы, традыцыйны лозунг, слоган мерапрыемства «Бежим разом». Гэтым разам зменены на 10 гадоў «Бежим разом». Хацелася пажартаваць пра беглых, але... 30 гадоў «Бежим разом». Мне падаецца, што трэба ісці ў тэатр, бо шмат насычанага. Ідзем у тэатр, давайте нам у тэатр, на Купалаўцаў, хутчэй. Бяжыце. Так, бяжыце. А мы ў іншы бок. Новых вольных купалаўцаў у мінулым сезоне папоўніўся 2 назвамі. У кастрычніку 2024 гледачу былі прадстаўлены экстрэмісты паводле аднайменнай п'есы Юліі Тимофеевай, прэм'ерай спектакля «Валіска» паводле п'есы сучаснага драматурга Малгажыты Сікорскі-Мішук купалаўцы закрылі сезон. Праз пастаноўку экстрэмісты Александр Гарцуеў і купалаўцы спрабуюць зразумець, за што беларусаў катуюць, за што бросаюць за краты, прычэпліваюць ярлыкі, за што прыніжаюць і пазбаўляюць неабходнага, чаму кідаюць у карзіну са смеццем птушкі-лісты, адзіны сродак надзеі. Здаецца, прайшло 5 гадоў, а мы захраснулі ў 2020-м. Жыццё цячэ, сцірае ўспаміны, адчыняе новыя дзверы, але колькі яшчэ анёлаў экстрэмістаў засталося за кратамі. Белой спинцы, нібито далеко покинутую кошку, я гладжу конверт и клею марку, наделяючи его душой строкатой. Нехта піша нашы жыцці, нехта кіруе нашы лёсы, нехта падштурхоўвае нас шукаць сваю валізку. Валізку, запоўненую і жахамі, і крыўдамі, і надзеямі. Новы спектакль Александра Гарцуева пра тых, хто хоць аднойчы адчуў самоту. Пра чалавека ў пошуку сябе, сваіх каранёў, у пошуку праўды і сэнсу жыцця ў шалёным свеце. Чалавецтва не мяняецца, не вучыцца на сваіх памылках, не пазбаўляецца зла. І, магчыма, існаванне памяці бессэнсоўна. Напэўна. Дакуль якісьці дзівак не знойдзе сваю валізку. Тата, выходь оттуль. С газовой камеры не выйдешь. Скажи, как тебя выпустили. Скажи, что у тебя есть сын. Безумоўны поспех пастановак больш сталага ўзросту гарантуе працяг іх жыцця. Спектакль «Гусі, людзі, лебедзі» адзін з першых на эмігранцкай старонцы жыцця купалаўцаў і, бадай што, адзін з самых балючых. У 2022 годзе Александр Гарцуев інсцэніраваў частку рамана антыутопіі Альгерда Багарэвіча «Сабакі Еўропы». Спектакль закранае пытанне страчанай радзімы, забытай мовы, прыспасаблення і заняпаду, зусім не светлай будучыні маленькай краіны на перыферыі імперыі, якая вядзе бясконцыя войны. «Закамерон», турэмны кватэрнік па кнізе аповедаў Максіма Знака ў 2024 годзе паставіў польскі рэжысёр Войчэх Урбаньскі. Ад часу прэм'еры акцёры здолелі паказаць пастаноўку па ўсёй Польшчы, а таксама ў Літве, Германіі, Чэхіі. Чалавек пазбаўлены свабоды, вымушаны напаўняць абмежаваную прастору маленькімі сэнсоўнымі дробязямі. Праз гумар, праз дыялогі з сукамернікамі, праз песні і жарты зняволены вяртае скрадзены час і вартасць свайго жыцця, якую ўлада настойліва спрабуе адняць. А не дыхай на зло им, твой пульс в свете, самая злая зброя, где солнце живое, где небо над нами, там идет наш лед.
І вось яны разам з намі. Вольныя купалаўцы, сябры, Сергей Чуб і Олег Гарбус сустракаюць з намі гэты новы дзень. Дзякуй, даражэнечкі. Прывітанне. Дзякуй. Прывітанне, добрай раніцы ўсім. Далёка. Далёка сядзіш, Олег. Вітаем. Так, старт новага сезону. Вось восень, тэатральны сезон пачынаецца. У які дзень і калі ісці, што глядзець першым? Які першы спектакль? Ну, мы вырашылі не цягнуць, вырашылі адразу 2 і 3 верасня паставіць наш адзін з лепшых спектакляў, дзе просто вялікая колькасць купалаўцаў, вялікая колькасць купалаўцаў на 1 квадратны метр. Людзі, гусі, лебедзі. 2 і 3 верасня адразу. Таму вось не цягнем, запрашаю, яшчэ ёсць квіточкі. Ой, я бачыў гэту імпрэзу, 10, больш за 10 чалавек купалаўцаў. Адразу, вось, усе, глядзіце, вось яны усе. А які яшчэ спектаклі у вас ёсць? Олег. Давай, рассказывай. Что далее будете показывать? Давайте всю афишу мы хотим. Закамерон, экстремисты, Валіска. Не, Валіска адразу у верасні таксама будзе. Таксама запрашаем, бо спектакль прэм'ерны, толькі адбылася прэм'ера ось гэтым летам, якое яшчэ не скончылася, дарэчы. Вось. Так што адзін спектакль мы дамо Валіску. 24 верасня. Так. Ага. І пазней ўжо, а пазней я не памятаю, мяне там... Экстрэмісты на пачатку кастрычніка, Закамерон наш з табой любімы, Олег, у канцы кастрычніка. А які з іх больш доўгаграючы? Люди, наверное, гуси-лебеди. Закамерон не падае. Нет? Не, люди гуси-лебеди быў першы. Давно першы, так, я памятаю. Не, Закамерон больш на слыху, таму што мы яго часцей граем. Там больш магчымасцей кудысьці з'ездзіць, нас трое, Олег, я і Володя Пугач. Таму мы шмат з Закамеронам ужо паездзілі, былі і ў Празе, і ў Берліне, і ў Цюріху, і ў Даўгапілсе, і ў Вільні былі. Дарэчы, агаваруся, што зараз у Вільню мы едзем са спектаклем «Экстрэмісты». Вось, і будзем у Вільні мы 20 верасня. Таму вельмі актуальная інфармацыя і запрашаем усіх беларусаў, якія ў Вільні і зараз глядзяць нас. Прыходзьце, калі ласка, гэта шанец сустрэцца. А таксама яшчэ у Люблін вы паедзеце? Люблінскі фестываль. Ёсць інфармацыя ў нас, што ў снежні, гэта хутка, што будзе фестываль, які арганізаваны адмыслова для купалаўцаў, пад купалаўцаў, з купалаўцамі, каб жылі купалаўцы вольныя. І мы са здзіўленнем пра гэта і даведаліся... Ад нас. Крыху раней. Ну, распавядзіце, што там будзе адбывацца. Ну, там будзе максімальна наши ўсе спектаклі. Нават мы будзем дзяды граць, которые не гралі ўжо раніца. Чуеце, якая раніца? Разумеем. Не гралі мы яго даўно. Гэта люблінскі спектакль, таксама мы яго ў Любліне рабілі, і толькі ў Любліне яго і граем. Вось. Ну так. Яшчэ адзін буйны фестываль, варшаўскі фестываль, напрыканцы 2025 года. Таксама вы ўдзельнічаеце? Яны яшчэ не ведаюць. Ёсць. Раскажыце нам. Зараз я вам пакажу і раскажу. У варшаўскім фестывалі на пачатку 26 года вы будзеце таксама удзельнічаць, магчыма, але калі будзе фінансаванне. Паколькі не напісана фінансаванне фестывалю ці ў вас, таму, калі ласка, калі вы можете зрабіць данат вольным купалаўцам, вы яго зрабіце. Калі вы можете зрабіць данат на варшаўскі фестываль, вы таксама яго зрабіце. Зробім, зараз все зробім. Зараз і фінансаванне будзе, фестываль будзе ў нас. Вы звесткі синхронизуйте. Катя кажа, что на початку 26-го, Денис кажа напрыканцы 25-го, початку 26-го. Ага. А Белосток... Рыхтуйтеся. Белосток, ці вы ўжо казалі про гэта? Белосток, Закамерон. А вы гарады падзялілі неяк? У Белосток мы едем на... Бачыце, у Любліне блізкі ўсход, а у Беластоку кірунак ўсход. То бок я нават блытаюся, дзе які фестываль і як там, фестывалі, бо і Люблін пры мяжы, і Беласток пры мяжы. Вось там блізкі ўсход для Любліна, а у Беластоку кірунак ўсход. Так што там мы будзем граць Закамерон.
Вось, там Пятага, по-моему. один толькі спектакль, так, 5-го, але 2 разы на дзень. Так што таксама запрашаем усіх за Камерон, усіх з Беластоку і з ваколіцаў. Так, на пацягам ехаць. Вось гэтае пытанне павінна прагучаць, як заўсёды там у раніцы ці ў шоу. А якія творчыя планы у вас ёсць? Гэта не пра тое, што ўжо паставілі, а тое, што будзеце рабіць. Ляжаць? Якія кнігі будуць ілюстраваныя зноў? Не, давайте, ну... Так, гэта інтрыга, ці гэта вы дамовіліся зараз прыдумалі? Не, ну, частку працы робіць Олег, таму частка інфармацыі ў яго, частка ў мяне, частка яшчэ ў кагосьці. Давайте па-паўсказу. Але я б слова надаў Олегу Гарбузу. Табе ж ёсць што расказаць. Ну так, мы з дапамогою Павла Павловича написали п'есу. Мы так. Таго самага? А што значыць з дапамогою? Ён удзельнічаў як аўтар? Ён знайшоў сродкі на тое, каб... Мы думалі, ён... Не, мы просто перапрацавалі, правда, не ведаю ў выніку, дзеля чаго мы гэта зрабілі, мы перапрацавалі базу кібераў, вось тую, з даносамі. І на падставе, ну, як бы на падставе, натхнёную гэтымі даносамі, скажем так, была напісаная п'еса. Вось. І цяпер ужо ёсць п'еса. Лявончий напісаў нам музыку і песні. Ужо пад гэтую... Гэта саркастычна-іранічная ці драма-драма? Ну, думалі, што будзе саркастычна-іранічная, але, відаць, больш жыццёвая яна нейкая атрымліваецца такая. Але з песнямі будзе і, ну, не ведаю, з танцамі. Ну, гэта цікава ўзяць вось гэтыя усе... Ну, кляўзы. Ну, там крыху інакш будзе. Там будзе сямейная гісторыя, дзе адзін на аднаго усе даносяць па крыху. Вось. І як бы, ну, ось такі сэнс. Ну, бачыце. І калі мы падаліся ўжо на раду з гэтым праектам, і калі нам рада дасць дафінансаванне, то мы ўжо напрыканцы, хутчэй, на пачатку 26-го мы ўжо дамо гэтую прэм'еру. Ну, ось... На варшавскі фестываль, на які тоже мы толькі анансавалі. Хай яно ўсё разам будзе, усе грошы хай будуць разам. П'еса называецца «Неабыякавая», дарэчы. А як будзе спектакль называцца, не ведаю яшчэ. Олег. Ну, прыходзьце, калі будзе. Два словы. Олег, медаль. Там. Ёсць прачытанне мы ў Фэйсбуку гэтую гісторыю. Гэта ж такая гісторыя цікавая. Распавядзіце. А вось як вы ў Фэйсбуку пісалі, так і распавядзіце нам, што гэта і чаму гэта. Па-першае, давайте так, я скажу афіцыяльна. На канферэнцыі «Новая Беларусь» актор быў узнагароджаны медалём Францыска Скарыны за шматгадовую працу на карысць развіцця беларускай культуры. Гэта вы зразумелі, але ёсць працяг гісторыі. Ну, так, як бы гісторыя вельмі простая. У 20-м годзе, ці можа нават напрыканцы 19-го, мне як бы далі гэты медаль... Не гэты, іншы. Давай, побей мне медаль. Обмыли. Так, далі той, далі іншы, ты трымай. Дарэчы, я гэтага не рабіў яшчэ. А гэта все таму, што вы не адразу яго... Ты можаш пакінуць яго сабе ўжо, ну што там. Отже, твае крывыя рукі мне на шчасце. Так, а гэта той медаль, які ўсё ж таки на канферэнцыі «Новая Беларусь». А Беларусь якая это? Домашняя Беларусь? Так, домашняя Беларусь, там мне як бы прызначылі гэты медаль. Ты супакойся, высохни ён. А што там у цябе, дарэчы, гарбата? Ну, ёсць нешта. Чым абмылі, тым абмылі. Так, пра медалі мне палічым усе медалі. Так, мне як бы намінальна далі яго ў Беларусі, але спачатку была пандэмія, і там гэты наш самы праціўны чалавек баяўся сустракацца з людзьмі, і ён, ну, проста, ён жа ж гэтыя медалькі вешае. Так. Вось. І не далі. А потым у 20-м мы ўжо сышлі, і ўжо было не камільфо нам даваць. Але, ну, на жаль, выкрэсліць з працоўнай кніжкі яны проста, ну, не маглі, відаць. І я даведаўся, што мне далі медаль, калі ўбачыў працоўную кніжку, якую я забраў у жніўні 20-го года. Кажу, ёкчель-мокчель, так я ж ардзенаносец все-таки.
А там грошыкі да таго бедаля, не? Ну, я Да так гэтага разумею, таксама не. Да гэтага таксама, кветкі былі, кветак так. Ну, медалі дык медалі, дарэчы, гэта... Хотя есть такая советская помолвка, доброму, хорошему человеку медаль не дают. Ну, мы зрабілі ўсё, што маглі да гэтага. Гэта вельмі... Такое вось яшчэ пытанне цікава. А як вы вырашаеце ўнутры калектыву, хто будзе рэжысёрам? Ці узнікае такое пытанне ўвогуле? Ты, Сергей, кажа, што вось у нас Олег галоўны, напрыклад. Не зразумела. Ну, хто придумывае проект, то яго і цягне. Это продюсер. Это продюсер, хутчэй. Так, ну, менеджерская такая праца, продюсерская. А хто будзе рэжысёрам, гэта мы ўжо запрашаем. Гэта ж спецыяльна адукаваныя людзі. У Закамероне быў польскі рэжысёр. Так, Войцек Рубаньскі, так. І у даносах, я думаю, ён будзе, мы з ім працуем. Далей там у нас штатны наш рэжысёр, так скажам, Александр Гарцуев Федорович, бо ён нам Ён ставіў людзі гусі лебедзі, і валіска, і экстрэмісты ён ставіў, і плошчу перамогі, і сфагнум ён ставіў. Гэта, ты зразумел, у іх ёсць рэжысёр, няма там месца для такіх таленавітых, як ты. Гэта былі Сергей Чуб і Олег Гарбус, вольныя купалаўцы. Усё зрабілі для того, каб ваша раніца была добрая. Дзякуй вялікі, аншлагаў вам. У апошнія дні лета наша здымачная група завітала ў асаблівы летнік, там бавілі час дзеці сем'яў палітвязняў, добраахвотнікаў і актывістаў. Іхнія твары мы не паказваем праз пытанні бяспекі, але паглядзіце, як добра ім было. Сяброўства, смех і беларуская мова. Гэтак прайшлі 2 тыдні ў дзіцячым летніку Крывічы. Гэта быў лагер не проста адпачынку, а супольнасці і падтрымання для дзяцей беларускіх сем'яў, што пацярпелі ад рэпрэсіяў. 30 падлеткаў ва ўзросце ад 10 да 16 гадоў правялі разам 14 дзён у бяспечным месцы ў Польшчы. Тут яны атрымлівалі псіхалагічную дапамогу, вучыліся крытычнаму мысленню і кібергігіене, адкрывалі для сябе беларускую гісторыю і культуру. У нас самыя лепшыя, самыя цудоўныя, самыя добрыя дзеці. І калі яны знаходзяцца ў такой цяжкой сітуацыі, я думаю, вельмі важна дарыць ім проста цяпло, добро, свет, ласку. Я думаю, што гэта абавязак дарослых. На жаль, у іх бацькі, які не могуць ім сёння падарыць гэтую ласку, свет, святло. Таму гэта наш абавязак. Павел Латушка прыйшоў у летнік не з пустымі рукамі. Ён прывёз дзецям пачастунак ад сваёй маці. Хатнія піражкі спечаныя з любоўю. Дзеці не хавалі радасці і задавальнення. Мама спекла вам, але я думаю, што ўжо на абед. У праграме былі творчыя майстар-класы, спартовая актыўнасць, паходы і жывыя размовы каля вогнішча. Асаблівая ўвага беларускай мове і культуры. Яна гучала ў песнях, у гісторыях, у штодзённых размовах, а яшчэ у жартах і крычалках, якія дзеці прыдумалі самі. Намаганнямі нашых вожатых у летніка з'явілася тэматыка. Мы стварылі такую акадэмію даследчыкаў. Кожны тут удзельнік і удзельніца з'яўляюцца навучэнцамі гэтай акадэміі. Кожны мае свой пашпарт, у які мы ставім нейкія адзнакі. Кожны аформіў свой пашпарт як хацеў. Гэта напісаў прыгожае імя, як захацеў, напісаў, колькі яму гадоў, свае асаблівасці, што ён любіць. На пачатку пашпарта таксама былі правіла даследчыка, нейкія законы, паважаць прыроду, не пакідаць смецце на прыродзе, ставіцца з павагай да асяроддзя ўвогуле. Крывічы былі першым летнікам, арганізаваным уласнымі сіламі беларусаў у эміграцыі. Гэта летнік, які ладзяць беларусы сваімі сіламі. То бок, звычайна мы купляем нейкія там пуцёўкі ў Нямецчыну, ў Італію возім дзяцей, і гэта ўжо гатовы адпачынак. То бок мы не займаемся праграмамі, не напаўняем гэтыя праграмы, не
клічем кагосьці там з гасцей, каб прыехалі з дзецьмі, нейкія івенты зладзілі, а гэта летнік, гэта ўжо тое, што ладзяць самі беларусы. Праект меў і міжнароднае падтрыманне. На будучыню думаю, што мы з Паўлам Латушкам наладзім такую супрацу, якая дазволіць нам прывозіць сюды, у Падляшскае ваяводства, яшчэ больш дзяцей. Таксама мы размаўлялі пра тое, што будзе створаная міжведамасная група, якая будзе займацца пытаннямі Беларусі. Там міністры будуць выпрацоўваць найлепшыя развязанні для ўмацавання пазіцыяў дэмакратычнай Беларусі. Змена ў Крывічах ужо скончылася, але дзеці раз'язджаліся з лагеру з песнямі і абяцаннямі абавязкова сустрэцца зноў. Арганізатары абяцаюць, што ў наступным годзе летнік таксама адчыніць свае дзверы і будзе толькі лепшым. І напрыканцы нашай праграмы Валерык Руселік. Па-бам! Сябры, мала часу, таму вельмі хутенька. Все не паспею прачытаць. Новы навучальны год – гэта ў першую чаргу выпрабаванне для бацькоў. Успомніла, што за камсамольскім білетам у райком прыехала ў джинсах каўбой і красоўках Ботас, 84 год. Выслухала такую лекцыю, што камсамольцы за білетам такім выглядзе не прыходзяць. Там ввогуле у нас супер все цікава. Мяне ў піянеры апошні прынялі. Дысцыпліна ў мяне была дрэнная, у школку не любіла заходзіць. Гаварылі, што не будзе з мяне нічога добрага, але 2 інстытуты скончыла. Памятаю, як сустракалі раніцу пасля выпускного, адчуванне натхнення таго, што ўвесь свет адкрыты перад табой. Не горш за 9 жніўня 20-го года. Так, секундачку, бо тут надта прасіла. О, Аліна Коўшык, я рада, што не іду ў школу. Трэба іх рэфармаваць. Часта, цудоўна. Столькі цудоўных рэчаў можна зарабіць. Аліна, мне падаецца, што Аліна якраз такі кожную раніцу ходзіць у школу. Паважаная Аліна, паважаныя гледачы, выходны, нядзеля, апошні дзень лета, трэба выходзіць ужо з гэтага эфіра, мабыць, навіны яшчэ паглядзіце на Белсаце і пасля на вуліцу атрымліваць асалоду. Час развітвацца. З вамі былі Кацярына Раецкая, Дзяніс Дудзінскі, Валер Руселік, раніца з Белсатам, уся наша каманда. Ну, трымайцеся, ужо наступны раз восенню пабачымся, хай вам у вас все будзе добра. Свабоды, адкрытасці і ўпэўненасці ў будучыні. Яна будзе добрай. Дзякуй! До сустрэчы!